3 лютага ў эфіры Белсат Зум з вами Віталь Бабін. Навіны і размовы на актуальныя тэмы гэтага панядзелка. Вашай увазе пачынаем. Праяваў агрэсіі не бачаць, але правяранне боегатовасці распачалі. Да чаго рыхтуецца Міністэрства абароны Лукашэнкі? Ганна Канапацкая заявіла, што застаецца ў апазіцыі ды заклікала да прымірэння беларусаў. Тым часам ЦВК зацвердзіла вынікі лукашэнкаўскіх псеўдавыбараў. Трамп распачаў сусветную гандлёвую вайну. Якім чынам яна закране Беларусь? У беларускім войску пачалі першае ў гэтым годзе правяранне боегатовасці, паведамляе Міністэрства абароны. Яно будзе праходзіць як на палігонах, гэтак і на незнаёмых участках мясцовасці. Выпрабоўваць збіраюцца новыя спосабы выкарыстання выведных і ударных беспілотных комплексаў. Будуць таксама правяраць стан тэхнікі і боепрыпасаў. Да правярання боегатовасці прыцягнуць вайсковаабавязаных запасу. Предусмотрено активное использование средств радиоэлектронной борьбы, как для подавления каналов управления, так и для противодействия беспилотным летательным аппаратам. Правядзенне такіх мерапрыемстваў у Мінабароны тлумачаць напружанай міжнароднай абстаноўкай і неабходнасцю забяспечваць абарону суверэнітэту і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі. У сувязі з перасоўваннем вайсковай тэхнікі на трасах магчымае абмежаванне руху грамадзянскага транспарту. З намі на сувязі Зміцер Міцкевіч, вайсковы аналітык Белсату. Зміцер, вітаю. Добрый вечер. На твой погляд, з чаго раптам вырашылі правесці правяранне боегатовасці беларускай арміі, ці тут ёсць нешта незвычайнае? Тут абсолютно нічога незвычайнага няма. Гэта планавае мерапрыемства для того, каб все гэтыя вайсковыя чыны маглі паставіць сабе галачкі в адпаведных журналах, што вось салдаты тэрміновай там службы і кантрактнай, у тым ліку, могуць выйсці на палігоны, умеюць там кіраваць танкам альбо чым там яшчэ патрэбна, то бок умеюць выконваць базавыя пастаўленыя задачы. То бок гэта мерапрыемства абсолютна планавае. Тут пытанне ў тым, што насамрэч з такім кіраваннем арміі увогуле вельмі забаўна гэта в прынцыпе выглядае. Да? Мы самі задачу поставілі, самі сабе адрапартавалі аб іх выкананні, самі себе ацэнілі, все цудоўна. То бок насамрэч гэтыя праверкі хутчэй такая фармальнасць просто, бо на самой справе людзі і заданні ставяць адпаведныя і, скажем так, ацэньваюць гэта все адпаведна, то бок не можа там здарыцца так, што маўляў задача не выкананая, альбо што нешта там здарылася там супер надзвычайнае. Канешне, там здараюцца рэчы, якія ідуць не па плане, там альбо кагосьці танкам пераехала, альбо яшчэ штось, вось тады за гэта атрымліваецца наганяй. Але ў прынцыпе плануецца все звычайна так, каб все там было добра, каб не дай бог нічога не пайшло не па плане. Разам з тым, сакратар Рады бяспекі Вальфовіч кажа, што ніякай агрэсіі не назіраецца вакол межаў Беларусі, хаця яшчэ нядаўна казаў адваротнае. Чаму, на твой погляд, змянілася рыторыка? Там яна не настолькі змянілася, таму што яны, па-першае, кажуць, што так, з аднаго боку, няма непасрэднай пагрозы, але сітуацыя неспакойная. То бок яны вось гэта пастаянна падкрэслююць, што, маўляў, сітуацыя не вельмі такая добрая, што ўвесь час нешта адбываецца, мы мусім всю дарогу штось манітараваць і так далей. Но гэта цалкам укладваецца, в прынцыпе, в іх вобраз мыслення. Плюс, зноў жа, гэтыя перавыбары, псеўдавыбары, ці як гэты працэс там можна ахарактарызаваць, але дакладна выбарамі гэта не назавеш, Лукашэнкі ўжо прайшлі. Адпаведна, можна крыху абароты ў гэтай рыторыцы збавіць. Хаця, з другога боку, відавочна, што яны ўвесь час будуць казаць аб наяўнасці нейкіх пагроз, таму што ім перад Лукашэнкам патрэбна прэзентаваць, што нейкія пагрозы гэтак званыя ёсць, інакш ніякім чынам не атрымаеш даданага фінансавання. А яно якраз з'яўляецца крытычным. Адпаведна, вось ім патрэбна прэзентаваць увесь час, што яны патрэбны. Вось такім чынам даказваць сваю неабходнасць, што вось мы нібыта змагаемся з нейкімі пагрозамі, увесь час тут ёсць нейкія фактары, якія могуць пагражаць нашай краіне і гэтак далей. Так што тут з аднаго боку яны зменшылі абароты ў гэтай рыторыцы, але гэта таксама ненадоўга. Увесь час гэтыя казкі аб тым, што нехта на нас там збіраецца нападаць і гэтак далей прысутнічаюць, і нават з'яўляюцца увогуле базай для фармавання ідэалогіі і разумення гэтага рэжыму.
До рэчы, журналістаў замежных падчас так званых выбараў вазілі на беларуска-украінскае памежжа, там паказвалі зубы цмока. Гэта таксама такая дэманстрацыя таго, што Беларусь нібыта ні на кога не збіраецца нападаць. Тут варта ж, дарэчы, узгадаць таго самага Вальфовіча, які таксама казаў, што глядзіце, з тэрыторыі Беларусі ніколі ні для каго ніякіх пагрозаў не было. А вось, маўляў, гэты захад, які там чарговы раз узброіваецца, то вось невядома, навошта яны гэта робяць, таму што мы ж такія мірныя і гэтак далей. Гэта вот таксама частка ўсёй гэтай жа рыторыкі. Маўляў, мы ніколі нікому не пагражалі. Ну вы ўжо, нават не вы, да, але пры вашым, скажем так, непасрэдным удзеле. Ужо ўзнікла такая пагроза, што дагэтуль вон уже 3-й год, уже практычна 3 гады вайна ідзе. Да? І гэта вельмі цікава, такое адмаўленне рэчаіснасці. З другога боку, тое, што яны спрабуюць паказаць, таксама імітацыя нейкай дзейнасці. Там, маўляў, ну вось глядзіце, мы абараняем гэтую мяжу. Ну і трэба там пастаянна таксама штосьці рабіць для таго, каб паказваць, што глядзіце, вось з аднаго боку там вот перад гэтымі псеўдавыбарамі яны распавядалі, што нейкія правакацыі рыхтуюцца, значыць, трэба узмацняць гэтую мяжу. Цяпер, ну вось глядзіце, мы рыхтуемся ўвогуле да нейкіх там доўгатэрміновых дзеянняў, таксама вось там нейкія гэтыя зубы цмока размяшчаем. Ну, тому што трэба пастаянна штосьці дэманстраваць, штосьці адбываецца. Ну, сядзяць там, добра, ну што мы яшчэ можам зрабіць? О, вот зубы цмока паставіць, давайте паставім. То бок, насамрэч, узровень прыняцця рашэнняў там прыблізна такі. Таму што, калі ты ўжо не ведаеш, што далей прыдумаць, то проста пачынаюцца розныя інсінуацыі. Маўляў, ну, што яшчэ можна замітаваць? Ну, і вось такая проста імітацыя бурнай дзейнасці. І, адпаведна, вось гэта якраз з'яўляецца доказам таго, што гэтых пагроз, пра якія яны гавораць, няма. Бо, ну, зноў жа, якія тут могуць быць пагрозы, калі зараз увага вся сканцэнтраваная на іншым, ну і все выдатна разумеюць, што рэжым Лукашэнкі якраз не адказвае ні за якую, скажем так, ні за якія непасрэдныя дзеянні ў сферы нацыянальнай бяспекі, адпаведна, навошта яго зараз чапаць. Але вось в рэжыме Лукашэнкі вось гэты стан абложанай крэпасці ўжо давно, ну і гэта з'яўляецца часткай іх рыторыкі, часткай іх мыслення, якую адкінуць немагчыма. І нават калі сам Лукашенко, верагодна, хацеў бы гэта зрабіць, хацеў бы нейкім чынам ад гэтай рыторыкі адысці і ад гэтага мыслення адысці. Я не ведаю, ці ў яго гэта атрымаецца, таму што ўсім астатнім ягоным падначаленым настолькі камфортна ў гэтай сітуацыі. Калі ты замест рэальнага дзеяння можаш пастаянна прыдумляць нейкія пагрозы, іх прадаваць паспяхова свайму кіраўніцтву і за гэта атрымліваць нейкія плюшкі, так бы мовіць, павелічэнне бюджэта ці паўнамоцтваў, ну то чаму гэта не рабіць? Гэта ж не займацца рэальнай працай, ну што значна больш складана. Тут ўсё прасцей. Ці гэта значыць, што пасля таго, як улады правялі так званыя выбары, ваяўнічая рыторыка Лукашэнкі не зменшыцца і будзе на такім же самым узроўні, як і апошнія месяцы і нават гады? Яна можа проста крыху змяняцца. Ну вось як цяпер, да, што калі яны кажуць, што не проста там нейкія правакацыі рыхтуюцца, ну а на мяжы неспакойна. То бок проста змяняюцца нейкія фармулёўкі, але падыход застаецца той же самы. Таму што раз по раз там зноў з'яўляюцца нейкія аповеды аб тым, што альбо нейкія добраахвотнікі штосьці рыхтуюць, альбо яшчэ штосьці. Таму што зноў жа, акрамя ж гэтак званага міністэрства абароны, у Лукашэнкі 1000 іншых ртоў, якія трэба карміць. Да? Яны пастаянна мусяць сябе трымаць на парадку дня. То вот міністэрства абароны гэтак званае замоўкне, ну так пачне губазік штосьці там распавядаць пра нейкіх дыверсантаў. Пасля, я не ведаю, вылезе нейкі Карпенков, яшчэ пачне нешта распавядаць пра неабходнасць стварэння даданых аддзелаў. Пасля яшчэ хтосьці, яшчэ хтосьці, яшчэ хтосьці. Ну і пакуль ўсё гэта будзе працягвацца. То бок тут я кажу, што спыніць гэта на самой справе зараз, мне здаецца, вельмі цяжка. Паколькі гэтыя персанажы самі зацікаўлены ў тым, каб нават не тое, што на парадку дня, а на парадку дня у Лукашэнкі падтрымліваць гэтае ўражанне таго, што нехта збіраецца на Беларусь нападаць, арганізоўваць нейкія дыверсіі і гэтак далей. Спектакль для аднаго ж асноўнага гледача працягваецца. Дзякуй вялікі за гэтую размову, будзем сачыць за развіццём падзей. Долар у Беларусі падаражэў на 3 капейкі. Такім чынам яго кошт склаў амаль 3,5 рублі. Пра іншыя падзеі з Беларусі і з замежжа ў нашым аглядзе.
Тата і двое малолетніх дзетак ва ўзросце 1 года і 3 гадоў загінулі ў Жлобінскім раёне ў выніку выбуху кіслароднага балону. Таксама пацярпелі маці і 6гадовы сын. У цяжкім стане іх даставілі ў шпіталь. Трагедыя адбылася напярэдадні ўвечары ў вёсцы Лугавая Вірня. Агулам у сям'і выхоўваліся 4 дзяцей. Яшчэ адно дзіця ў момант выбуху было ў Жлобіне. Дыпламатыя па-рыжанкоўску: не ткні свайго носа куды не варта. Гэтак лукашэнкаўскі міністр замежных справаў Максім Рыжанкоў адрэагаваў на крытычны каментар старшыні МЗС Польшчы Радослава Сікорскага пра выбары ў Беларусі. Адразу пасля хамскага выпаду Рыжанкоў нагадаў, што Беларусь адкрытая да дыялогу з Польшчай і ў іх ёсць шмат пытанняў, якія трэба абмяркоўваць і развязваць. Лукашэнкаўскі міністр таксама адзначыў, што паміж Варшавай і Менскам ёсць каналы сувязі. У Латвіі плануюць абмежаваць прыём візавых заяваў ад грамадзянаў Беларусі. Паводле выдання Дэлфі адпаведны прававы акт падрыхтавала латышская МЗС. Дакумент вызначае пэўныя катэгорыі грамадзянаў нашай краіны, якім паводле змоўчання будзе адмоўлена ў латышскай візе. У той жа час дакумент не прадугледжвае абмежаванняў на ўезд у Латвію для беларусаў, якія ўжо маюць шэнгенскія візы ці від на жыхарства ў ЕЗ. Для грамадзянаў Расіі абмежаванні на ўезд у Латвію і дадатковыя візавыя правяранні дзеюць з 2022 года. Цэнтральная выбарчая камісія сёння адзінагалосна зацвердзіла вынікі так званых выбараў прэзідэнта Беларусі. Цуда не здарылася. У адпаведнасці з пастановай вынік Александра Лукашэнкі склаў 86,82%. Маўляў, за узурпатара прагаласавалі 5 136 293 асобы. Лічба адпавядае папярэднім вынікам, апублікаваным у ноч пасля галасавання. Яўку удакладнілі, яна склала нібыта 85,69%. Фальсіфікатары ж выбараў, чальцы тэрытарыяльных і участковых камісіяў атрымаюць ад ЦВК лісты падзякі. З намі на сувязі Вадзім Мажэйка, палітычны аналітык. Вадзім, вітаю. Вітаю. Цэнтральная выбарчая камісія сёння агучыла вынікі гэтак званых выбараў. Лукашэнку намалявалі 86,82% галасоў. У прынцыпе, можна было гэта не агучваць, бо гэтыя лічбы фактычна супадаюць з тымі папярэднімі дадзенымі, якія агучылі тыдзень таму. Ну, так, сапраўды паглядзеў, што выніковыя лічбы ад папярэдніх не адрозніваюцца, што і не дзіва. Яны маглі падрознівацца, калі б сапраўды падлічвалі бюлетэні, тады магла б з'явіцца нейкая розніца. А калі ты проста малюеш загадзя запланаваныя цифры, ну так як бы лагічна яны і не змяніліся. І ўсё яшчэ Лукашэнку так намалявана там на паўадсоткі, трохі менш за Пуціна. Усё, карацей, з аднаго боку б'е рэкорды, а з іншага боку ўсё яшчэ так акуратненька, як трэба малодшаму брату. Карацей, карэлююцца лічбы з чым заўгодна, толькі не з настроямі і прэферэнцыямі ўласных беларусаў. Далі таксама сёння слова кандыдатам на прэзідэнцтва, і Ганна Канапацкая заявіла пра тое, што яна не адчувае сёння ніякага свята, што яна па-ранейшаму з'яўляецца апазіцыйнай кандыдаткай Александру Лукашэнку і што ёсць дзве праблемы, нягледзячы на тое, што выбары прайшлі мірна, ціха, спакойна. Першая праблема – гэта радыкалы, якія падбухторваюць беларусаў не прызнаваць вынікі гэтых выбараў. А другое – гэта самыя ўлады, якія не могуць дараваць людзям 2020 год. На твой погляд, гэта спроба такая данесці ўсё ж такі ідэю прымірэння? Безумоўна, зараз тыя палітыкі, якія застаюцца заставацца ў Беларусі і пры гэтым заставацца неяк у палітыцы, яны вельмі, мякка кажучы, мусяць быць асцярожныя ў сваіх выразах. І тут як бы бачым розныя падыходы. Напрыклад, там Андрэй Дмітрыяў можа больш сабе дазволіць, але пры гэтым ён і не ўдзельнічае ў такіх фарсах. А вось Ганна Канапацкая, наадварот, паколькі грае ту ролю, то яна вымушаная. І так, канешне, можна сказаць, што там радая, не радая, але прынцыповае адрозненне спойлера ад не спойлера, ад апазіцыянера у тым, ці ён гатовы не прызнаваць імітацыю выбарчую, звяртаць увагу на фальсіфікацыі, ці ён пагаджаецца з такімі вынікамі. Канешне, што там Канапацкая адчувае, ці не адчувае свята, это ўсё класна, але прынцыпова ці кажа яна пра фальсіфікацыі альбо не. І калі не кажа, калі ўсё як бы прызнае, то, на жаль, у такім фармаце гэта не ёсць апазіцыйная палітыка, бо это проста пытанне шчырасці і сумленнасці. І, безумоўна, так, у такой сітуацыі не блага, што Ганна агучыла сапраўды гэтае пытанне, бо пытанне таго, што трэба неяк
далей ісці пасля 20-го года, ну, безумоўна, ёсць. Але, канешне, прынцыпова якім чынам ісці. І тут безумоўна, адзін як бы фланг беларускай палітыкі власна хоча, каб зрабіць усё па справядлівасці, то бок прызнаць тыя вынікі, якія ў 20-м ўсё былі, зрабіць транзіт улады, так далей дабіцца справядлівага правасуддзя, у тым ліку вызваліць невінаватых, пакараць вінаватых і ісці далей. А другі варыянт гэта перафармаваць старонку, быццам нічога не было, усё забыць, прыняць рэжым такім, якім ёсць, і неяк жыцца з гэтым далей. Але бачым, што ні той, ні другі варыянт не атрымліваюцца. І тут, адпаведна, калі мы хочам неяк ісці далей, увогуле ў Беларусі, а не быць бясконцу ў замарочным працэсе, так, трэба шукаць нейкія кампрамісы, у тым ліку, напрыклад, так это можа быць з боку дэмакратычных палітыкаў, што можа не адбудзецца прям заўтра адразу дэмакратычны транзіт і свабодныя выбары. Разам з тым, так, боку ўлады гэта мусіць быць спыненне рэпрэсіяў і вызваленне палітвязняў. І далей можа будзе тады пра нешта размаўляць. Пакуль мы бачым, што некай гатоўнасці вось нават да такого збліжэння асабліва няма, ёсць толькі трохі такія сітуатыўныя крокі. Так, мы бачым, што рэжым гатовы часткова палітвязняў вызваляць, але не гатовы пакуль нават спыняць рэпрэсіі, ну а вызваляць адных і пры гэтым сажаць іншых можна сцягваць бясконца ў любой колькасці. Гэта прынцыпова сітуацыю, на жаль, не мяняе. І таму, безумоўна, вось гэтая прапанова Канапацкай, што трэба рэжыму перастаць як бы ненавідзець свой народ па 20-й год і спыніць яго рэпрэсіі. Прынцыпа правільная. Праблема, што, канешне, Канапацкая кажа А і не кажа Б, не кажа С, Д і ўсе астатнія літары алфавіту, што яшчэ неправільна робіць улада. Я тут нават гатовы і чалавечы экспертна дараваць, што Канапацкая вось так гэты пасыл на яго пачынае з некіх кампліментаў уладам і абзывання ўсіх нас экстрэмістамі, пэўна, так цяпер гэта гучыць на палітычных пазовах грамадства. Але праблема ў тым, што можа это нават не тое, што воля Канапацкай, але знаходзячыся вось, выбіраючы граць тую ролю, якую яна зараз грае, так я проста абмежавана, што яна насамрэч выглядае можа рабіць, сказаць, і ўсё гэта проста не дазваляе быць на ролі пазітыўнага палітыка, як яна сабе хацела прэзентаваць. Безумоўна, тут пытанне, ці калі ўжо яна такое захоча, робіць ёсць смеласці рабіць тое, што робіць пазітыўныя палітыкі, сказаць, што яна не згодная прынцыпова з палітыкай Лукашэнкі, што выбары сфальсіфікаваныя, што яна не лічыць яго легітымна абраным. Але калі яна такое смеласці не хапае, тады так пазітыўнай палітыкай это ніякім разе не з'яўляецца. Выборы толькі скончыліся, а размовы пра іх у Менску ўсё ідуць, і бачна, што ўжо ўлады рыхтуюцца да 2030 года. Спадар Карпенка, старшыня так званай ЦВК, кажа пра тое, што ў будучым варта можа нават і не турбаваць беларусаў гэтымі ўсімі выбарамі, псеўдавыбарамі, а каб усебеларускі народны сход абраў будучага кіраўніка Беларусі. Так разумею, што нібыта ж Лукашенко адмовіўся ад гэтай ідэі. Чаму вырашылі агучыць яе зноў? Сапраўды, я б сказаў, Лукашенко ў пэўны момант не рызыкнуў такую досыць, я б сказаў, нахабную ідэю працягваць праз рэферэндум, вось той, які адбыўся акурат у дні пачатка вайны Расіі супраць Украіны, і якой была ўцягнута і Беларусі ў гэтыя ж дні. І тады, сапраўды, гэта не праз рэферэндум не працягнулі. Потым Лукашенко, в прынцыпе, публічна выказваўся, што хіба дарма это зрабілі, трэба было это прыняць. Але, прынамсі, на цяперашні момант гэтую стронку перагарнулі, гэты момант праехалі. І так, шмат хто звярнуў увагу на хэдлайн, загаловак пра Карпенку. Канешне, ўсё ж такі ёсць кантэкст, што ў яго это запытваў Маркаў на інтэрв'ю. Карпенко, в прынцыпе, дарэчы, вельмі адэкватна сказаў, што можа асабіста ён, грамадзянін, з гэтым згодны, але каб змяніць канстытуцыю, трэба рэферэндум. Іншага варыянта няма, безадносна таго, што там ЦВК пра гэта думае. Таму ясна, што гіпатэтычна беларускі рэжым, вядома, можа якія заўгодна рэферэндумы і надалей правесці. Але пакуль пра такой гаворкі не было, хутчэй шкадаванне, што проста гэтага не здарылася. І таму сапраўды на перспектыву, канешне, гэта такая лагічная, я б сказаў, нават не эвалюцыя, а дэградацыя лукашэнкаўскай сістэмы.
фактычна пазбаўленне беларусаў выбарчага права. Гэтая схема ўжо адбылася упершыню ў гэтым годзе, калі на прэзідэнцкіх выбарах пазбавілі выбарчага права ўсіх беларусаў, што знаходзяцца за мяжой, прычым як палітычных, так і не палітычных, проста ўсіх за мяжой выбарчага права пазбавілі. Дарэчы, не толькі дзесьці там на гнілым захадзе, разумею, недзе там у братэрскай Расіі таксама такой магчымасці не было. Здавалася, што тут не так. Умоўна, у этом сэнсе там беларускія дыпламаты ў Маскве апынуліся ў той жа сітуацыі, што і Ціхановская Златушка, таксама хіба не маглі галасаваць, былі не ў Беларусі. То, канешне, проста відавочнае нахабнае парушэнне выбарчага права. І у такой сітуацыі, канешне, самая такая лагічная дэградацыя – гэта пазбавіць усіх беларусаў выбарчага права і даць выбарчае права толькі купкі асобаў, якіх улада сама сабе прызначае. Каб спачатку ўлада прызначала Усебеларускі народны сход, а я нагадаю, што нават зараз ва Усебеларускім народным сходзе колькасць людзей, якія праз хоць нейкія працэдуры прайшлі выбарчыя, хай сабе 100% сфальсіфікаваны, але ўсё ж такі нейкія працэдуры прайшлі, это дэпутаты прадстаўнікоў мясцовых саветаў, так вось іхная доля ва ОНС менш за палавіну. Большасць людзей туды проста прызначаюцца ўладу. Тому гэта, конечно, такая была б ідэальная схема просто такой дыктатуры, якая сама сабе пераабірае. Спачатку Лукашенко прызначае людзей ва ОНС, а потым гэтыя людзі прызначаюць Лукашенко. Абсалютнае пазбаўленне выбарчага права, в том сэнсе такі аўтарытарны ідэал. Таму, канешне, да гэтага у ідэальным сваім аўтарытарным свеце яны, можа, і хацелі памкнуцца, але бачым, што пакуль нават такой нахабнасці гэта праз рэферэндум цягнуць не хапіла, ці цяпер выносіць на асобны рэферэндум. Пакуль такіх размоваў я нават не бачыў, неясна, ці будзе, ці калі. Хутчэй наадварот, зараз яны ўсё правялі і бліжэйшыя 4-5 год могуць пасядзець ціха без выбараў. Таксама такое аўтакраты любяць яшчэ больш, чым фэйкавыя выбары. Таму я б не чакаў хуткіх такіх зменаў, але, тым не менш, канешне, нейкія мары такія ў Лукашэнкі ёсць. Выбары прайшлі стэрыльна, пра гэта сёння казалі падчас гэтага паседжання Цэнтральнай выбарчай камісіі, аднак той жа ж лукашэнкаўскі міністр інфармацыі Маркаў ужо заклікаў прапагандыстаў рыхтавацца да кампаніі 2030 года. Яшчэ 5 гадоў наперадзе, але чаму іх так хвалюе гэтае пытанне, улічваючы, што гэтыя выбары сапраўды прайшлі ціха, мірна, спакойна для дыктатуры? Сапраўды, выбары прайшлі ціха, мірна, і як в ступені такое трагікамічна весела, што яны ўсе это падаюць як нешта пазітыўнае. Насамрэч, ціха і спакойна, мірна мусіць праходзіць нейкія сямейныя пасідзелкі, на могілках можа быць ціха, мірна. А выбары, электаральны працэс мусіць праходзіць у канкурэнцыі, у спрэчках думак, у дыскусіях аб тым, як будзе будучыня. Выбары не мусіць праходзіць ціха і спакойна, мусіць праходзіць актыўна, але, канешне, не для дыктатуры. Вось гэтыя ўсе планы на 30-й год, здаецца, это такая чыста адміністрацыйна зразумелая ідэя, што важна, каб усе там прапагандысты, ідэолагі не расслабляліся, не думалі, што яны працу скончылі. Можна 5 год адпачываць да наступных імітацый выбараў. Не, каб яны трымаліся ў тонусе, працавалі з людзьмі, працягвалі прапаганду, вось гэта ўсё. Таму, у прынцыпе, чыста адміністрацыйна абсалютна ясны пасыл. Ты з людзьмі скончыў увогуле некую працу, нейкі праект, ты ім з аднаго боку кажаш: клас, вы малайцы, мы ўсё малайцы скончылі, другое, не расслабляемся, працягваем працу. Вось такі, мне здаецца, адміністрацыйны пасыл, і таму вось такая установка на 30. Звыкла прапаганда мае працаваць, каб паказваць эфектыўнасць сваёй працы, но працуем адначасова з гэтым і мы. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй. Прэзідэнт США Дональд Трамп пачаў гандлёвую вайну, ён аплаў мытам тавары з Канады, Кітаю, Мексікі, ды паабяцаў такія ж захады супраць Еўрапейскага звязу. Такім чынам, у гандлёвую вайну будуць уцягнутыя найбуйнейшыя эканомікі свету. Канада атрымала ад Трампа мыта памерам 25% на тавары і 10% на энерганосьбіты. Амерыканскі імпарт з Мексікі таксама абкладзены 25% тарыфам. Мыта на тавары з Кітаю складае цяпер 10%. Гэта вельмі адчувальна, бо летась доля Канады, Мексікі і Кітаю ва ўсім імпарце США склала больш за 40%. Гандлёвая вайна ускосна можа зачапіць і Беларусь з магчымых праяваў вагання курсу долара США як у бок падзення, гэтак і ўмацавання. У Беларусі таксама можа пабольшаць кітайскіх тавараў. Імаверна, Кітай будзе шукаць іншыя рынкі замест амерыканскага. Узмацненне кітайскай экспансіі можна чакаць і на расійскім рынку, што ўдарыць па беларускім экспарце ў Расію.
Пра рэзанансныя пастановы Дональда Трампа, іх прычыны і ўплыў на сусветную і беларускую эканоміку пагаварылі з амерыканістам, дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пянькоўскім. Тут не патрэбна пужацца, але ж вось тая хуткасць, з якой ён працуе, тая хуткасць, як ён падпісвае заканадаўчыя акты, гэта сведчанне яго рашучай вельмі палітыкі і, ведаеце, вось той самай бізнес-стратэгіі, які, калі ты там робіш адначасова на рынку пэўныя выпрабаванні для сябе і сваіх супернікаў і чакаеш, што твае супернікі неяк здадуцца першымі, магчыма, гэта спрацуе, асабліва, што тычыцца Мексікі і Канады. Наконт Кітаю мы бачым, што гэтыя тарыфы, гэта так папярэджваючы выстрэл толькі 10%. Гэта неяк цікава, але ж гэта, мабыць, таксама запрашэнне да перамоваў, неяк дэманструючы, што вось мы вельмі рашуча ставімся да гэтых эканамічных адносінаў, а потым, калі вы не будзеце рабіць тое, што мы хочам, мы будзем вводзіць ўсё больш і больш жорсткія санкцыі. Ну і таксама тое, што ён шмат разоў казаў, ён абвінавачвае гэтыя краіны у распаўсюджванні наркатычных субстанцый на тэрыторыі Злучаных Штатаў, асабліва фентанілу, што гэтай краіны неяк не супрацьдзейнічаюць наркотрафіку на тэрыторыю Злучаных Штатаў, што таксама з'яўляецца вельмі вялікай праблемай зараз у ЗША. Таму, канешне, вось гэты аргумент таксама ён спрацуе для яго электарату і будзе падтрыманы. Дональд Трамп абяцаў пэўныя наступствы для краінаў БРИКС, калі яны неяк будуць спрабаваць замясціць амерыканскі даляр у разліках. Вось, яго была пагроза для краінаў БРИКС, а мы ведаем, што Беларусь, я маю на ўвазе рэжым Александра Лукашэнкі, вельмі хоча ў гэтых БРИКС і вельмі хоча залежаць ад вялікіх краінаў БРИКС. Ну, таксама, калі пачнецца пэўная гандлёвая вайна яшчэ з гэтай установай, вось гэтым саюзам краін праз БРИКС, ну, на Беларусі гэта вельмі значна даб'ецца, але ж тут яшчэ патрэбна будзе пачакаць. Яшчэ раз падкрэслю, гэта можа быць такі папярэджваючы стрэл, каб прымусіць усіх рабіць тое, што ён хоча, неяк папярэдзіць, таму што ён нават аднойчы казаў, што гэта мабыць 100% тарыфы для пэўных краін. Вось зараз мы бачылі максімум 25%. Гэта можа быць значна горш. Яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку Belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякуй, што вы. Спадарства, зараз акурат прапаную агляд некаторых публікацый з нашых сацыяльных сетак. Праграма онлайн вашай увазе. Сітуацыя на польска-беларускай мяжы зноў пагоршылася. Уезду з Польшы ў Беларусь чакаюць 12 гадзінаў. Пры гэтым, як паведамляюць відавочцы, чаргі няма, але правяранні зрабіліся больш жорсткімі. Уважліва надглядаюць багаж, адпраўляюць на рэнтген. Падрабязней на нашым YouTube-канале Belsat Now. На выходных беларусы свету адзначалі дзень нараджэння кіраўніка паўстання 1863-64 гадоў Кастуся Каліноўскага. А нашыя калегі з YouTube-каналу Belsat Live спыталі, наколькі важную для Беларусі лічаць гэтую гістарычную постаць нашыя гледачы.
Больш за палову апытаных лічаць Кастуся Каліноўскага важнаю постаццю нароўні з Касцюшкам ці братамі Луцкевічамі. Траціна лічыць Каліноўскага бацькам нацыі, адным з нашых галоўных герояў. І агулам менш за 5% ставяцца да постаці паўстанца нейтральна або не лічаць ягоны ўклад важным. Адбылася прэм'ера дакументальнага фільму «Наша памяць» рэжысёра Юрыя Каліны. У стужцы задакументаваныя месцы памяці з самым трагічным лёсам. Беларускія вёскі, пацыфікаваныя так званай трэцяй віленскай брыгадай нацыянальнага вайсковага задзіночання Рамуальда Райса. Паглядзець фільм цалкам можна на YouTube-канале Белсат-Док. Хочам захаваць спадчыну і памяць пра гэта, што сталася ў 1946 і раней, і пазней гэта ж бывала. Усіх гэтых ахвяраў, якія невінаватымі заплацілі смерцю за чыеś уяўленні пра велічыню сваёй нацыі. Лукашенко сцвярджае, што рэйтынг прэзідэнта ўкраіны Владзіміра Зеленскага складае каля 10%, аднак ці не пераблытаў дыктатар гэтыя лічбы са сваімі. У праграме «Атмасфера» на YouTube-канале Белсат Ньюс наши коллеги выкрывают черговую хлусню Лукашенки. Зеленский плохой. Рейтинг у него там 13 или 10% остался, если выборы его не выберут. 10-12 рейтинг. Ну так, люди стомились от войны. Рейтинг падает. Але зноў не так. Цяпер рэйтынг Зеленскага крыху вышэйшы за 40%. Ёсць, канешне, дзве асобы з больш высокімі рэйтынгамі. Але гэта не Лукашенко і не Путін. Гэта Буданаў і Залужны. Тыя самыя людзі, якія асацыююцца з паспяховым адбіццём расійскай агрэсіі. А рэйтынг самога Лукашэнкі яго мералі ў 22-м годзе. І тады 96% украінцаў яго ненавідзелі. Марылі калі-небудзь сабраць сусветна вядомую карціну з канструктару Лего. Неўзабаве гэта будзе магчыма. Разам з музеем Ван Гога ў Амстэрдаме кампанія Лего стварыла набор у выглядзе знакамітай карціны «Сланечнікі». На інстаграм-старонцы Белсату твор Ван Гога ўжо сабралі. Глядзім разам. Такім быў дзень сённяшні. Дзякую за ўвагу. Зычу гаспадарству добрага вечара. Да хуткай сустрэчы на Белсаце.